Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. І ми одразу хочемо повіншувати усіх з Днем Перемоги, який буде відзначатися завтра. З самим світлим святом, сябри. Наша пашана і бясконцая удячнасць усім, хто аддаў сваё жыццё дзеля мірнай будучыні. Низкий поклон ветеранам Великой Отечественной войны. Іх імёны назаўсёды застануцца ў нашай памяці. А вы ведаеце, што падчас Другой сусветнай вайны побач з салдатамі набліжалі перамогу і браты нашы меншыя? Я ведаю, што жывёлы выратавалі не адно жыццё. Давайте узгадаем гэтых адважных дапамагатых. Вялікую дапамогу ў набліжэнні перамогі унеслі коні. Падлічылі, што на вайне іх было каля 2 мільёнаў. Коні цягнулі і пушкі, і палявыя кухні. До таго ж коні маглі прайсці там, дзе не праходзіла ніякая тэхніка. Прычым рабілі гэта непрыкметна. Каля мільёна коней загінула падчас Вялікай Айчыннай вайны. Трэба адзначыць яшчэ і верных сабак. Яны выцягвалі з лініі агню раненых байцоў. А таксама прыносілі боепрыпасы. Сабакі-связісты маглі хутка даставіць на поле бою даручэнне ад штаба. Яшчэ яны адшуквалі ў лясах і балотах раненых і прыводзілі іх да медыкаў. Адданасць і ўменне сабак усе цудоўна ведаюць. Але не трэба забывацца і на дапамогу кошак у складаны час. А пра ролю кошак на вайне я не ведала. Дзякуючы сваім уласцівасцям, кошкі беспамылкова вызначалі набліжэнне бамбардзіровак, пачыналі хвалявацца і так указвалі гаспадарам на небяспеку. А яшчэ кошкі сваім цяплом сагравалі дзетак у халодным жыллі. З вялікай павагай людзі ставяцца да кошак, якія дапамагалі захоўваць шэдэўры знакамітага Эрмітажа, а таксама зберагчы запасы харчавання падчас доўгай блакады Ленінграда. Я ведаю, што і зараз у Эрмітажы працуюць коцікі. І між іншым, яны вельмі адказна адносяцца да сваіх абавязкаў. Мышы ў музей не пройдуць. Яшчэ трэба ўзгадаць голубоў. Калі падчас вайны сувязь выходзіла са строю, на дапамогу прыходзілі паштовыя голубы. Дакладна вядома, што за перыяд Вялікай Айчыннай вайны пярнатымі паштавікамі было дастаўлена больш за 15 000 голубаграм. А вы ведалі, што ў Вялікай Айчыннай прымалі ўдзел і вярблюды? І якая роля была ў іх? Вярблюды цягнулі гарматы і палявыя кухні. А я ведаю, што гэтыя жывёлы славяцца сваёй вынослівасцю. Адзін вярблюд мог замяніць 3 коней і цягнуць гарматы, якія важылі больш за тонну. Брава, вярблюды! У цяжкі час дапамагалі людзям. І набліжалі перамогу. У каго ёсць хатнія гадаванцы, паклічце іх і абдыміце. І запрасіце разам з намі паглядзець ранішні мультфільм. А я вось усё думаю, якімі ж цудоўнымі здольнасцямі валодаюць розныя жывёлы і птушкі. Гэта сапраўды так. Вара, а ты ведаеш, якую птушку называюць пярнатай кошкай? Птушку? Кошкай? Ніколі не чула пра такую. Дзяўчынкі і хлопчыкі, а вы? У нас атрымалася вас зацікавіць. Тады мы з Касей гатовыя пазнаёміць усіх з гэтай кошачкай. Пярнатай кошкай называюць вось гэтую птушку. Яе імя барадатая няясыць. Барадатай яе называюць з-за афарбоўкі. Цёмныя пёры пад дзюбкай выглядаюць быццам сапраўдная барада. Вочы паварочваць яна не можа, таму, каб паглядзець па баках, няясыці патрабуецца павярнуць галаву. А шыю яна можа павярнуць ажно на 270 градусаў. Для тых, хто яшчэ не вывучыў градусы па матэматыцы, скажу, што птушка умее зрабіць шыі амаль што поўны круг. Чаму птушка называецца барадатай, зразумела.
А вось чаму пярнатай кошкай? Хочаце ведаць? Таму што яна палюе на мышэй, быццам кошка. Да таго ж умее, як кошка, затоіцца і доўга-доўга сачыць за сваёй здабычай. А потым імгненна і без адзінага гуку ляцець за сваёй здабычай. Барадатыя няясыці вельмі клапатлівыя бацькі. 30 дзён птушаняты знаходзяцца ў гняздзе пад пільным даглядам сваіх мамы і таты. Паступова пухнатыя птушаняты вучацца перабірацца з галіны на галіну, а потым ужо адважваюцца самастойна лятаць. Але калі ў іх атрымліваецца палёт, яны пачынаюць трэніравацца зноў і зноў. Але гэта не значыць, што з гэтага моманту дзеці становяцца самастойнымі. Яшчэ доўгі час падрослыя птушаняты будуць пад аховай бацькоў. Так што лепш не набліжацца да птушанят, таму што побач заўсёды знаходзяцца дарослыя птушкі, якія могуць і ўчапіцца дзюбай ды кіпцюрамі ў дапытлівага падарожніка па лесе. Барадатая няясыць – адна з самых буйных па памеры з прадстаўнікоў сямейства савіных. У Беларусі, як і ва многіх іншых краінах, гэтая птушка знаходзіцца пад аховай і ўнесена ў чырвоную кнігу. Зараз у Беларусі жыве не больш за 100 пар барадатай няясыці. Так што вялікая удача сустрэць такую прыгажуню ў лесе. Дзякуй за цікавае знаёмства. А я вось заўважыла, што ў гэтай птушкі ёсць яшчэ адна асаблівасць. Якая цікава! Магічная, ад яе проста немагчыма адарваць позірк. Ёсць такое, і сама няясыць пра гэта ведае, умее пазіраваць фатографам. А зараз я прапаную пераключыць сваю ўвагу на іншае. О, здагадваюся на што. На мультфільм! Давайце глядзець. Сябры, прапаную пазнаёміцца з чатырохлапым героем, які выратоўвае людзей зараз і робіць гэта кожны дзень. Вара, назаві імя героя. Яго імя Дарк. І гэта лабрадор, які нясе службу ў рэспубліканскім атрадзе спецыяльнага прызначэння «Зубр» Міністэрства па надзвычайных сітуацыях. Дарэчы, Дарк стаў пераможцам міжнароднай прэміі «Мой ласкавы і патрэбны звер». Я чула пра такую прэмію. А я галасавала за Дарка, таму што ведаю, ён лепшы з лепшых. Калі Дарку быў усяго 1 год, ён выратаваў жыццё чалавека. І як гэта адбылося? Дарк знайшоў грыбніка, які заблукаў у халодны дажджлівы дзень у Мядзельскім раёне. Прычым чалавек ужо страціў прытомнасць у лесе. Дарк адшукаў мужчыну, падаў голас, і па каардынатах трэкера, які быў прымацаваны да ашыйніка, на месцы хутка прыйшла каманда выратавальнікаў. Які малайчына, Дарк! Ён дапамог адшукаць многіх людзей, а пасля вялікага землятрусу ў Турцыі у 2023 годзе сабака разам з атрадам беларускіх выратавальнікаў адправіўся туды і знаходзіў тых, хто апынуўся пад абломкамі. А ў мінулым годзе у яго была яшчэ адна важная місія. Сабака ратаваў людзей у М'янме. Дзякуй, што пазнаёмілі мяне з сапраўдным чатырохлапым героем Даркам. Мы ўсе ім ганарымся. А зараз я запрашаю зрабіць невялікую паўзу на святочны мультфільм. А зараз надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня! І з днём перамогі, сябры! І да хуткай сустрэчы зранку У нашым добраранку! не праспіце!